дзяржаўнага музычнага каледжа Бярвінкі расчыніла свае дзверы, сустракаючы ўсіх жадаючых акунуцца ў выдатны свет музыкі. На мінскім харавым свяце «Спявай, моя сталіца». Шосты раз гэты харавы форум, які арганізуецца ўправленнем культуры Мінгарвыканкама, Мінскай харавой метадычнай секцыі і музычным каледжам імя Глінкі, аздабляе культурнае жыццё горада Мінска фейерверкам харавых гучанняў. Такі шчодры падарунак усім гараджанам і гасцям любімай сталіцы падрыхтавалі таленавітыя хармайстры, педагогі і артысты, захопленыя харавым мастацтвам. Сёння на гэтай сцэне выступяць самыя яскравыя, выдатныя дзіцячыя і юнацкія калектывы навучальных устаноў сталіцы. Усе гэтыя калектывы аб'ядноўвае галоўнае – любоў да харавых спеваў, да музыкі, якая натхняе, акрыляе і робіць кожнага з нас дабрэй і мудрэй, дае магчымасць адчуць сябе шчаслівымі людзьмі. Галоўны хармайстар сённяшняга свята – харавы дырыжор, старшыня Мінскай харавой секцыі, дырэктар Мінскага дзяржаўнага музычнага каледжа імя Глінкі Алексей Иванович Снітко. Рэжысёр нашага свята харавы дырыжор, сакратар Мінскай харавой секцыі, загадчык аддзялення музычнага каледжа імя Глінкі Вольга Крыпец. Пастаянным і адным з самых даўніх сяброў харавога свята «Спявай, моя сталіца» з'яўляецца выдатны кампазітар, старшыня Беларускага саюза кампазітараў Алена Атрашкевіч, якая сёння прысутнічае ў нашай зале. Вітаем нашу госцю. Шмат цудоўных меладычных песен Алены Віктаровны прагучаць у нашым канцэрце. А таксама вітаем нашых гасцей, кампазітара Валерыя Галаўко, знакамітага вакальнага педагога Святлану Стаценка, дырэктараў дзіцячых музычных школ мастацтваў Наталью Александровну Лежнёву, Галину Валерьевну Гордиенко, Валентину Алексеевну Черту и Татьяну Юрьевну Шулян. На открытие нашего свята запрошаем старшину Минского центрального отделения Республиканского громадского объединения «Белая Русь» Алену Михайловну Дробыш. Добрый день, дорогие друзья! Всегда очень радостно находиться в этом чудесном колледже. Ведь Минский государственный колледж Глинки – это одно из самых известных мест Центрального района, где рождается музыка. Здесь сотни глаз, которые светятся от счастья и от этого праздника «Спявай, моя столица», который сегодня проходит в нашем районе. Хочется поблагодарить всех уважаемых педагогов, которые на протяжении всего года готовили ребят, которые сегодня выступят перед вами со своими замечательными музыкальными номерами. Администрацию колледжа, спасибо вам большое за то, что даете возможность послушать и прикоснуться к музыке. Ведь так важно в суете наших дней радоваться каждый день. И музыка дает нам эту радость. Спасибо вам большое за приглашение и хорошего концерта. И всем удачи. Спасибо. І розпочинає наше хорове свято молодший зводний хор столиці, у яким об'єдналися Хор молодших класаў, музычныя пацеркі дзіцячай музычнай школы мастацтваў нумар 10 імя Яўгена Глебова, кіраўнік Галіна Аерова. хор молодших класаў званочкі дзіцячай музычнай школы мастацтваў нумар 9, кіраўнік Марына Кашпур. Хор мажорынкі дзіцячай музычнай школы мастацтваў нумар 7, кіраўнік Юлія Гіргель. Паважаныя сябры, для вас гучыць песня Алены Атрашкевіч на словы Натальи Танюкевич. Не спешите, облака. Дирижер Марина Кашпур, концертмайстер Светлана Шерникова.
У творчай скарбонцы Алены Прашкевіч шмат дзіцячых песень. Аўтар тлумачыць гэта тым, што дзеці самыя удзячныя слухачы і карыстальнікі. Іх не падманеш. Дададзім, што яны яшчэ і надзвычай шырокія і таленавітыя выканаўцы. І ў гэтым мы з вами зараз пераканаемся. Музыка Алены Атрашкевич, верш Людмилы Ляшчевич, пераклад Таисии Трофимовой, «Колыбельная сова». Дирижер Галина Аерова, концертмейстер Александр Барвиков. «Колыбельная совы». И еще один подарунок от молодшего звука хора нашей столицы. Музыка Алены Атрашкевич, верш Людмилы Ляшевич, переклад Таисии Трофимовой, песенка «Лягушки». Дирижер Юлия Гиргель, концертмейстер Олеся Пильчукова.
побач з сябрамі, і ваші голоса збіваюцца ў адно. Ты адчуваеш такую перагутную сувязь. Гэта як быццам вы ўсе дыхаеце ва ўнісон, і ў гэтым яднанні нараждаецца нешта па-сапраўднаму прыгожае. А яшчэ гэта такая радасць дзяліцца гэтай музыкай, гэтым пачуццём. Зараз сваёй творчасцю з вамі, шаноўныя сябры, падзеляцца звонны хор хлопчыкаў, у склад якога уваходзяць 3 выдатныя харавыя калектывы навучальных устаноў сталіцы. Хор хлопчыкаў «Голас» дзіцячай музычнай школы мастацтваў номер 15, кіраўнік Любоў Лісіцына. Хор хлопчыкаў «Арыяна» дзіцячай музычнай школы мастацтваў номер 12 горада Мінска, кіраўнік Лілія Сімончук. Хор хлопчыкаў «Званочкі» Цэнтра практыкі Мінскага дзяржаўнага музычнага каледжа імя Глінкі, кіраўнік Ганна Канарская. Музыка Алены Матрашкевич, словы Натальи Танюкевич, «Кораблики». Дирижер Любовь Лисицына. Концертмайстер Андрей Исаенко. Сустракайте аплодисментами. Корабли,
ключы ад будучыні. І таму іх звонкія галасы гучаць так ярка і ўпэўнена. Менавіта аб гэтым наступная песня. Музыка Алены Атрашкевич. Словы Людмилы Войновой. Время выбрало нас. Дирижер Лилия Симончук. Концертмейстер Савелий Андрей. Аплодисменты наших юных виконавців. У нашай любімай сталіцы усім аматарам мастацтва ёсць шмат месцаў, дзе можна атрымаць асалоду ад музыкі. Філармонія, музычныя тэатры. Ёсць і адмысловыя музычныя школы, дзе кожны куток дыхае прыватнымі гукамі, прыгажосцю. Менавіта тут, дзякуючы самаадданай працы педагогаў, адорныя дзеці атрымліваюць шанец раскрыць свае таленты. У сённяшнім канцэрце прымаюць удзел практычна ўсе школы горада Мінска, таму што ведаюць спяваць лепш разам.
А на нашу сцену мы с задовольнением запрошаем наших выдатных выканаўцаў. Канцэртны хор «Созвучие» дзіцячай музычнай школы мастацтваў нумар 5. Кіраўнік Жанна Кункевич. Хор «Мерцание» дзіцячай музычнай школы мастацтваў нумар 7. Кіраўнік Тацяна Чарнышова. Хор «Прима» дзіцячай музычнай школы мастацтваў нумар 1 імя Александроўскай. Кіраўнік Марыя Павлович. Моя маленькая радзіма. У гэтым слове моцны сэнс. Мястэчка, дзе я нарадзілась, няма ў свеце лепшых мест. Музыка Алены Атрашкевич. Верши Алины Легостаевой. «Моя маленькая родима». Дирижер Жанна Пупкевич. Концертмейстер Жанна Боровикова. Моя
вачыма. Музыка спадарожнік, яна жыве ў кожным з нас. Тое ж адчуваюць і аўтары наступнай харавой песні Алена Трашкевич і Васіль Жукович. Музыка! Дырыжор Марыя Паўлович, канцэртмайстар Настасья Дорова. Калі мы кажам «добрый дзень, раніца», «добрый дзень, сонца», гэта значыць, што мы адкрытыя для ўсяго дзіўнага, што можа прынесці новы дзень. Калі дзеці спяваюць такія словы, яны па-сапраўднаму шчаслівыя. Нашы цудоўныя спевакі і спявачкі імкнуцца падзяліцца сваёй сонечнай радасцю. Музыка Алены Атрашкевич, верши Натальи Танюкевич «Здравствуй, солнце». Дирижер Тетяна Чернышова, концертмайстер Иван Пашкевич. Прощание, выйдет солнце луч, но ушло за тучу.
У скарбонці таленавітай і надзвичай працавітай творцы Алены Атрашкевич звыш 500 эстрадных песень, романсаў, музыка да 15 дзячачых спектакляў і мюзіклаў, інструментальныя творы. Не так давно у вялікай зале Беларускай дзяржаўнай філармоніі адбылася прэм'ера яе манументальнай сімфанічнай карціны, прысвечанай святой асветніцы Ефрасініі Полацкай. А яшчэ ў кампазітара ёсць асаблівы жанр – харавыя рамансы. Яны працягваюць лепшыя традыцыі жанра, што нарадзіліся ў даўнія часы 19-20 стагоддзях. У гэтых творах літаральна кожная музычная фраза арганічна дапаўняе і працягвае паэтычную думку. Таму не дзіўна, што яе мелодыі запамінаюцца слухачом назаўжды ўжо з першага знаёмства. А на нашай сцэне жаночы хор «Мелодыка» Мінскага дзяржаўнага музычнага каледжа імя Глінкі, кіраўнік Вольга Крыпец. І маладзёжны хор «Брэвіс» Мінскага дзяржаўнага каледжа мастацтваў, кіраўнік Таццяна Брыдко. Алена Атрашкевич, словы Таццяны Мушынскай, а скрипка спявала. Дырыжор Таццяна Шамілёва, канцэртмайстер Діна Глухаўцова. А таксама ансамбль скрипачоў «Капрыз» Мінскага дзяржаўнага музычнага каледжа Глінкі, кіраўнік Галіна Арабей. Якія цудоўныя галасы, якое натхнёнае гучанне. Шчыра дзякуем ансамблю скрипачоў.
А до наших дорогих коллективов жаночего хора «Мелодика» и молодежного хора «Бревис» долучается инструментальный ансамбль Минского державного музычного колледжа ім'я Глинки у складе рояль Дина Глуховцова, флейта Катерина Гончар, цимбалы Ульяна Соколовская, балалайка Антон Калиник, баян Дмитрий Куделька, скрипка Ганна Илкова, ударная Софья Кокшинская, Софья Приванская, Андрей Петров, Тимофей Трофимчик. Для вас прагучыць не просто песня, а цэлая замалёўка з жыцця. Життя комара, Менавіта так. Алена Атрашкевич, вершы Васіля Жуковича «Як жаніўся камар». дирижер Вольга Крыпец. Ваши аплодисменты. Найвялікшае багацце народа фальклорная спадчына. Тысячагоддзямі назапашваюцца і вечна жывуць у песнях незлічоныя скарбы чалавечай думкі, адлюстроўваецца душевная прыгажосць народа. Колькі іх, любимых беларускіх народных мелодый, лірычных і мудрых, жартоўных і павучальных, задуменна проникнённых. А якую песню вы б назвалі самай вядомай, самай любімай на Беларусі? На гэтае пытанне адкажуць нашы артысты. Жаночы хор «Мелодика» Мінскага дзяржаўнага музычнага каледжа імя Глинкі, кіраўнік Вольга Крыпец. Маладзёжны хор «Бревис» Мінскага дзяржаўнага каледжа мастацтваў, кіраўнік Таццяна Прыдко. І канцэртны хор Мінскага дзяржаўнага музычнага каледжа імя Глинкі, кіраўнік Аляксей Снітко. Беларуская народная песня у апрацоўцы Алены Атрашкевіч.
Куполинка. Дирижер Алексей Снитко, концертмайстер Ксения Ануфрейчик.
выступает целое сузорье выдатных дирижеров, але як вядома, дирижерами не нараджаюцца, імі становяцца. Дзякуючы крапатлівай працы, праходзячы доўгі шлях да прафесійных вяршынь. Безумоўна, пачатак дае музычная школа, але глыбокі фундамент будучага прафесіянала закладваецца ў музычным каледжы. І зараз перад намі выступяць з'яднаныя харавыя сілы навучэнца каледжа і вучні школы. Лаўрэат міжнародных конкурсаў, канцэртны хор Мінскага дзяржаўнага музычнага каледжа імя Глінкі, кіраўнік Алексей Снітко. Лаўрэат міжнароднага музычнага фестывалю і палітаўская харавая лясна. Узорны хор Тоніка, дзіцячай музычнай школы мастацтва нумар 1 імя Ларысы Александроўскай, які за высокія творчыя дасягненні і перамогу ў конкурсе «Маладыя таленты Беларусі» атрымаў прэмію звання дыпламанта спецыяльнага фонда прэзідэнта Рэспублікі Беларусь па падтрымцы таленавітай моладзі. Сёлета ім кіруе Ганна Цвяткова. Далей узорны хор «Ветры» дзіцячай школы мастацтваў нумар 1, кіраўнік Ірына Занямонец. Канцэртны хор «Вереніца» дзіцячай музычнай школы мастацтваў нумар 7, кіраўнік Вольга Курловіч. А з чаго пачынаецца любоў да радзімы? З чыстых крыніц і зялёных дуброў. Са слоў, што ідуць ад самага сэрца, ад самых патаемных куточкаў душы, з ласкавых рук і цёплай усмешкі матулі, якая заўсёды падтрымае, падорыць мудрыя словы. Маці мая, які асвятляе наш жыццёвы шлях. Алена Атрашкевіч, словы Васіля Жуковіча. Маці. І мы запрашаем да раяля аўтара песні Алену Атрашкевіч. Дирижер Алексей Снітко. Солістка Олеся Адамчик. Підтримаємо аплодисментами. Твоей души красу, матуля дорогая, я по житті несу, я ее оберегаю, где б не пришлося быть под ясным шляхом млечным, николи не забыть. Несу твоих
Давайте разом подякуємо нашим виконавцям аплодисментами. Ось більше аплодисментів підтримки. Наша краіна сьогодні становиться усё ярчэй і шматлюдней, усё больш юных талентаў і сапраўдных майстроў дырыжораў удзельнічаюць у ім. І вядома, не замаўкаюць радасныя звонкія песні, напаўняючы сэрцы цяплом і шчасцем. Зараз на сцэну мы запрашаем Узорны хор Дэцыма дзіцячай музычнай школы мастацтваў нумар 10, імя Глебава, кіраўнік Алексей Клімович. узорны хор Тоніка дзіцячай музычнай школы мастацтваў нумар 1, імя Ларысы Александроўскай, кіраўнік Ганна Цвяткова. Узорны хор Ветрык дзіцячай школы мастацтваў нумар 1, кіраўнік Ірына Занямонец. Канцэртны хор Мінскага дзяржаўнага музычнага каледжа для глінкі, кіраўнік Алексей Снітко. Эстрадны інструментальны ансамбль Мінскага дзяржаўнага музычнага каледжа імя глінкі, кіраўнік Аксана Сапронова. Музыка Ігора Лученка, словы Александра Лягчилова. Аранжировка Лена Трашкевич. Солнечная песенка. Солістка Софія Крупец, дирижер Ірина Занямонец. Радзіна, айчына, бацькаўшчына. Гэтыя словы вы чулі з дзяцінства. Але што стаіць за гэтымі словамі? Гэта і залатыя палі збажыны, і бясконцыя сінія азёры, і далёкія зоркі, і родныя песні. О, край родны, край прыгожы, мілы
пут моих бацькоў. Што мілей у свеце Божым гэтых светлых берагоў. Дзе брояцца срэбрам рэчкі, дзе бары лясы гудуць, дзе мядамі пахнуць грэчкі, нівы гутаркі вядуць. Алена Трашкевич, Василь Жукович. Не бывае неба лепшага. Дырыжор Ганна Цвяткова. Сустракайце. Зараялам Александра Шушенко и Ксения Амельченко. З кожным годам мы ўсё далей ад вялікай айчыннай вайны. Усё менш застаецца тых, хто атрымаў перамогу, але падзеі тых гадоў назаўжды ў нашай памяці. Гэта водгас болю, святы абавязак, пачуццё сумлення. Гэта памяць, народжаная сэрцам. Праз гады даносіцца і адгукаецца ў нашых душах рэха вайны і рэха перамогі. Алена Трашкевич, верши Василя Жуковича. Эхо победы. Дирижер Алексей Климович. За роялем Александра Шчученка и Ксения Ануфрейчык, а таксама эстрадны інструментальны ансамбль Мінскага дзяржаўнага музычнага каледжа імя Глінкі, кіраўнік Аксана Сапронова. Сустракайце.
Шановні сябри, хоровое свято працягвае выступленне зводнага хора города Мінска. Хор аб'ядноўвае мноства творчых харавых калектываў. На сцэне узорны хор Дэцыма дзіцячай школы мастацтваў нумар 10, імя Глебова, кіраўнік Алексей Клімович. Узорны хор Тоніка дзіцячай музычнай школы мастацтва нумар 1, імя Ларысы Александроўскай, кіраўнік Ганна Цвяткова. Узорны хор Ветрык дзіцячай школы мастацтваў нумар 1, кіраўнік Ірына Занямонец. Жаночы хор Мелодыка Мінскага дзяржаўнага музычнага каледжа імя Глінкі, кіраўнік Вольга Крыпец. Маладзёжны хор Брэвіс Мінскага дзяржаўнага каледжа мастацтваў, кіраўнік Тацяна Брыдко, а таксама інструментальны ансамбль Мінскага дзяржаўнага музычнага каледжа імя Глінкі, кіраўнік Аксана Сапронова. Але гэта не ўсе выканаўцы. У зале да іх далучаюцца навучальны хор старэйшых класаў дзіцячай музычнай школы мастацтваў нумар 1, імя Александроўскай, горада Мінска, кіраўнік Ірына Лоўчая. Узорны камерны хор «Мы дырыжоры» дзіцячай школы мастацтваў нумар 4, імя Душанка, горада Мінска, кіраўнік Вольга Анохіна. Хор старэйшых класаў «Камертон» дзіцячай музычнай школы мастацтваў нумар 6, кіраўнік Ефрасінія Скапей. Канцэртны хор «Вереніца» дзіцячай музычнай школы мастацтваў нумар 7, кіраўнік Ольга Курлович. Узорны хор «Тутці» дзіцячай музычнай школы мастацтваў нумар 8, кіраўнік Ірына Рязанова. Узорны хор «Кантус» дзіцячай музычнай школы мастацтваў нумар 9, горада Мінска, кіраўнік Святлана Герасімович. Узорны дзіцячы хор «Шабаров» дзіцячай музычнай школы мастацтваў нумар 9, горада Мінска, кіраўнік Алеся Барабашова. Хор «Вдохновение» дзіцячай музычнай школы мастацтваў нумар 12, кіраўнік Дар'я Філімонова. Узорны хор «Каменная горка» дзіцячай музычнай школы мастацтваў нумар 17, кіраўнік Владимир Лундук. Канцэртны хор «Бельканта» дзіцячай музычнай школы мастацтваў нумар 19, кіраўнік Ираіда Яфіменка. Музыка Евгена Крылатова, словы Юрия Энтина, аранжировка Алены Атрашкевич. Прекрасное далеко. Солистка Полина Бельская, дирижер Алексей Снетков. Thank you.
159 гадоў таму упершыню Мінск быў згаданы ў летапісе аповесць мінулых гадоў. Але ён не старэе, ён маладзее з кожным днём. Наш дорогі Мінск будзе і надалей прыгажаць, цешыць вочы мінчан, захапляць гасцей і абавязкова спяваць. Алена Атрашкевич, словы Бориса Макаревича. Минск. Усміхається столиця, ожидає новий день. Землі озера іскриться, пропадає ночі день. На проспектах огонь, небі точно малював. Як живі дороги, город щастя скакав. Як же цікаво справа. Я думаю, цікаво почуття, коли діти вокруг люди, які поділяють радість. Звісно, наша роза музика становиться ще більш пригожою, і вона уздимає нас від усього життя. Шановні сябры, у ваших руках есть программа нашей импрезы, в якой вы побачите текст наступной песни. А мы запрошаем на сцену выдатного композитора, старшиню Белорусского союза композиторов Алену Викторовну Атрашкевич. А так само запрошаємо на эту сцену керівників і концертмайстрів хорових колективів. Усіх тих, дякуючи кому сьогоднішнє свято відбулося. Алена Атрашкевич, вірші Василя Співаємо разом. Дирижер Алексей Никол. Заявляем Алена Атрашкевич. Дякую за вашу увагу.
Мы с великим задоволенням до вручения дипломов Минского хорового свята «Фестивальная столица» запрошаем Алену Викторовну Антонскевич. Диплом яркое выступление концерта программы «Свято уздоровствуется». Эстрадный инструментальный ансамбль Минского державного музычного колледжа в складе Александра Шишенко, Ксения Ануфриевченко, Павел Степанчиков, Лукарный, Владислав Юрков, Гитара, Никита, Капонина, Гитара, Керамик, Оксана Сафронова. Диплом преподавания провинции Грязящих Королев с первого ребята. Выполненные программы «Свято уздоровствуется». Узорний хор «Ветры» дитячої школи мистецтва номер 1 города Минска, керівник Ірина Семенович. Узорний хор «Тоніка» дитячої музичної школи мистецтва номер 1 ім'я Олександровської города Мінська. Керівник Ганна Святова. Старейший хор фортепіанного відділення дитячої музичної школи мистецтва номер 1 ім'я Олександровський город Мінська, керівник Ірина Ловшея. Хор «Кліка» дитячої музичної школи мистецтва номер 1 ім'я Олександровської города Мінська. Керівник Марія Павлович. Узорний кадерний хор «Ми дирижери» дитячої музичної школи мистецтва номер 4 ім'я Лучанка. Города Мінська, керівник Ольга Анохіна. Концертний хор «Созвучие» дитячої музичної школи мистецтва номер 5 города Мінська. Керівник Жанна Буткевич. Хор старейших класів «Камертон» дитячої музичної школи мистецтва номер 6 города Мінська, керівник Єфросинія Скабєй. Хор «Мажори» дитячої музичної школи мистецтва номер 7 города Мінська. Керівник Юлія Гіргін. Хор «Мерцання» дитячої музичної школи мистецтва номер 7 города Мінська, керівник Тетяна Чернишова. Концертний хор «Віреніця» дитячої музичної школи мистецтва номер 7 города Мінська. Керівник Ольга Курлович. Узорний хор «Гудці» дитячої музичної школи мистецтва номер 8 ім'я Шина города Мінська, керівник Ірина Лазанова. Молодіжний хор «Українського державного коледжу мистецтва». Керівник Тетяна Бритко. Дирижер Тетяна Шмельова.
дзіцячої музичної школи мастацтва номер 12 города Минска, кіраўнік Лілія Сіманчук. Хор «Вдохновение» дзіцячої музичної школи мастацтва номер 12 города Мінська, керівник Дар'я Філімонова. Хор хлопчиків «Голос» дитячої музичної школи мистецтва номер 15 города Мінська, керівник Любов Лисицина. Узорний аматорський колектив Республіки Білорусь, хоровий колектив «Кам'яна горка» дитячої музичної школи мистецтва номер 17 города Мінська, керівник Владимир Філімонов. Концертний хор «Бельганка» дитячої музичної школи мистецтва номер 19 города Мінська, керівник Ираида Яфименко. Жаночий хор «Мелодика» Мінського державного музичного коледжа ім'я Глінки, керівник Ольга Крипець. Концертний хор Мінського державного музичного коледжа ім'я Глінки, керівник Олексій Снітко. Молодежный хор «Гребень» Минского державного колледжа мастацтва, керівник Тетяна Придко. Дякую, поважані сябры, організаторам, режисерам концерта 6-го Мінського хорового свята «Спявай, моя столиця». Мы упевнены, что важность хоровых спевов немагчыма пераацаніць. Гэта ўменне ўмець сябраваць, шанаваць уклад кожнага і разумець мастацтва у сумесным стварэнні. І зараз слово Алене Викторовне Андрашкевич. Люди, которые стоят на этой сцене, вот эти потрясающие преподаватели, хоры, которые стоят на сцене, которые стоят в зале, запоминаем этот потрясающий момент. Дело не в Елене Викторовне и не в каком-то особом для меня празднике. Все мои праздники уже случились. Сегодня другой праздник. Сегодня праздник весны, хорового искусства, хорового сообщества. Здесь есть мои коллеги, Светлана Адамовна Стаценко. Светлана Адамовна, я хочу вас представить все-таки еще не давно композитор с большим стажем. Марина Ивановна мой соратник по плечу Кресну Тарас Михайлович. И много других интересных людей. Самое главное, я каждый раз с удовольствием приглашаю дорогих людей на такие встречи, потому что хочу подпитаться не только я, хочу подпитать, чтобы и мои друзья. И абсолютно уверена, что сегодня я буду счастливым человеком, это точно, потому что когда ты слышишь свою музыку, знаете, умноженная на 5 в той эмоции, которую ты сочинял, и эта эмоция дается талантливыми преподавателями, с талантливыми исполнителями. Вы знаете, оно вдохновляет на будущее. Я понимаю, что мы, композиторы, присутствующие здесь, отсутствующие здесь, мы будем для вас писать и дальше, потому что вы наше будущее, вы будущее этой страны. И ничто так не сплачивает, ничто так не делает нас единой нацией, как пение в хоре. Пение в хоре всегда. The best и всегда. Да? Вот, поэтому я вас поздравляю всей души, благодарю организаторов этого чудесного праздника в лице, во-первых, в лице директора этого колледжа Алексея Ивановича Снитко, человек, который постоянно что-то придумывает. Хочу поблагодарить координатора и режиссера этого мероприятия
Эдуардовну Клипец, потому что это большущая работа, все то, что мы сегодня видим, и не рассказываем. Давайте будем собираться вместе, давайте будем спевать разом, потому что это большое счастье. Поверьте, сидишь за роялем, и ты понимаешь, что вот эти флюиды вокруг тебя, это и есть музыка, это и есть творчество. Ребята, любите то, чем вы занимаетесь, цените своих преподавателей, которые вам дали свой талант, свое сердце. Вы уже все красивые люди, поэтому большая честь сегодня вручать вам эти дипломы, большая радость слушать свою музыку в таком ярком, светлом, свежем звучании. С праздником весны вас, друзья! Поздравляю! Дякую, Марина Вікторовна. Дорогие друзья, дорогие участники нашего праздника, дорогие гости, конечно же, дорогая, многоуважаемая Елена Викторовна. Этот праздник мы задумывали давно, мы его проводим каждые 2 года. Действительно, сегодня не состоялось бы этого праздника, если бы не небольшая когорта энтузиастов. Это Ольга Эдуардовна Клипец, это Юлия Александровна Сикорская, это цикловая комиссия академических хор нашего колледжа. Это, конечно же, наши замечательные друзья, общественное объединение «Белая Русь», отделение Центрального района, Елена Михайловна. Я прошу также передать наилучшие пожелания Галине Николаевне Гузовской, которая стояла у истоков этого сотрудничества, которое уже много-много лет продолжается. Мы очень ценим и дорожим этим. Конечно же, огромное спасибо всем хоровым коллективам, которые выдержали достаточно большое количество репетиций. И к руководителям, которые денно и ночно готовились к этому празднику, разучивали, действительно старались, чтобы каждый хор, каждый его хор звучал лучше, ярче и звонче. Но я хочу еще сказать несколько слов о человеке, которому действительно сегодня посвящен этот праздник. Елена Викторовна стояла у истоков многих событий эстрадного отделения Минского государственного колледжа искусств. Вы можете наслаждаться звучанием замечательных солистов, выпускников, которые окончили это замечательное учебное заведение. И одним из таких важных проектов, у истоков которого тоже стояла Елена Викторовна, это Минский хоровой праздник «Спевая моя столица». Мы, когда его только начинали, мы думали, как же украсить звучание детских голосов, которые, конечно, и сами по себе великолепные, звонкие, красивые, но все-таки, когда они звучат в сопровождении еще музыки, музыкантов, это становится еще лучше. И мы придумали вот тот ансамбль, который вы сегодня слышали. Именно Елена Викторовна сделала очень много обработок, совершенно просто это был ее подарок для нас, для нашего праздника. И вот позавчера состоялся замечательный концерт в Белорусской государственной филармонии, но там не было детских песен, там были замечательные хоровые сочинения, вокальные сочинения. И мы подумали с Ольгой Эдуардовной, с моими коллегами, что этот праздник, конечно же, должен быть для Елены Викторовны. А на самом деле, к сожалению, очень мало композиторов, которые могли бы составить такой большой концерт. Мы очень надеемся, и мы для этого, в общем-то, и задумываем такие проекты, чтобы композиторы писали много-много прекрасной музыки и для детей в том числе. Но сегодня наш герой нашего праздника Елена Викторовна. Елена Викторовна, ваша потрясающая щедрость, которой вы абсолютно одариваете каждого, кто с вами знаком. Вот она сегодня, мне кажется, также вернулась вам в виде нашей вот такой душевной щедрости. Мы очень хотели, мы с большим удовольствием пели ваши песни. Поэтому я думаю, что меня поддержат все присутствующие здесь. Мы хотим пожелать вам, конечно же, здоровья, радости и вдохновения. Пишите много, а мы будем это петь. С праздником! Так само подяка хору молодших класів Звоночки дитячої музичної школи мистецтва номер 9 города Мінська, керівник Марина Кашпур.
Света, спевай моя столица, и надалей будзе радовать и закаплять прихильников хорового мастацтва. До новых встреч! Спасибо вам огромное. Вам две... О, а они расстроены, уже тут слезы пускают. А я думаю, что 2 раза. Спасибо вам. Спасибо. Ну, уже быть, да, я их решил только что. Спасибо огромное. Будем сотрудничать. Встречаемся в Гродно, что ли? Спасибо вам. Спасибо, что пришли.